Спрадвеку нарадзілася загадка. Сам дубовы, пояс вязавы, а нос ліпавы. Сучасны чалавек наўрад ці адгадае яе. А калі бандарнае рамяство было шырока распаўсюджана, а драўляны посуд стаяў і ў сялянскай хаце, і ў княжацкім пакоі, разгадаць гэтую загадку здолела нават дзіця. Новыя часы, новыя загадкі і новыя майстры. Чаму ж цяпер мы не можам даць на яе адказ? Таму што гэтыя рэчы сышлі з нашага паўсядзённага ўжытку. Мы забыліся пра іх. Каб як мага больш даведацца пра тонкасці бандарскага мастацтва, я адправілася ў Іванова да аргера Васіля Аляксеевіча. У дзяцінстве маленькаму Васілю вельмі падабалася назіраць за бацькам і дапамагаць яму. Я вельмі любіў, когда вот эта сама, стружка, скажем, опилки эти вот, яны падалі на подлогу, я их подбирал, и мне вельмі цікава это было. Калі бацька ішоў уже там, маці звала его поесці, я хутенько забегал и тоже брал тот же молоток, те гвозди или ту же сякеру. И вельмі любил у колоду забивать гвозди. Потом бацька меня вельмі ругал это. Не дзіўна, што адным з самых любімых прадметаў хлопца стала працоўнае навучанне. На занятках з асалодай удыхаў пах смалы, з захапленнем рабіў першыя шпакоўні, табурэткі. І вось праз шмат гадоў мара юнацтва звязаць жыццё з драўнінай спраўдзілася. Это, конечно, справа майго жыцця. Это вельмі мне падабаецца. І калі я не зайду у цех, один день мне вельмі дрэнна. Мне хочется вот потрымаць досачку, где-то подойти, потрогать бочонок. Любой справы, калі ён аддае ўсё, аддае и час, аддае и силы свои, здоровье, это больше похоже на то, что это все-таки справа всего жыцця. У слоўніку Владзіміра Даля бондар – гэта майстар, які робіць драўляны посуд. Васіль Аляксеевич, а хто такі сучасны бондар? Сучасный бондар, он должен быть намного продвинутый. Потому что не только иметь какие-то прилады, материал, но еще добро повинен уметь и обращаться с компьютером, с телефоном. Тут можно 3 специальности включить в одну бондар. Это и плотник, это и столяр, это человек, який робіць нешта из железа. Бандарныя вырабы – гэта не толькі бочкі для вадкіх і сыпкіх прадуктаў. На любую жыццёвую патрэбу ёсць свой посуд. Для бані – вядро, коўш, шайка, запарнік для веніка. Для закваскі і салення – кадушкі, кубельцы, скрынкі. Васіль Аляксеевич, раскажыце, калі ласка, для чаго выкарыстоўваліся самыя маленькія і самыя вялікія бочкі? Для напитков от литра, пол-литра могут быть. И вот ковшики небольшие у баню, какие идут. Это тоже там 400 грамм, может быть, чуть больше. А такие уже бочки винные, вот как эти, на 200 литров, на 300. Ва ўсе часы лепшым матэрыялам для бочак лічыўся дуб. Дзякуючы дубільным рэчывам, якія ўтрымліваюцца ў гэтым дрэве, тое, што змяшчаецца ў дубовым бачонку, даўжэй захоўваецца і насычаецца карыснымі рэчывамі. І прадукты, і напоі набываюць своеасаблівы густ. Уся сям'я бондара можа смела гэта пацвердзіць. Качество вкусовые в этих бочонках намного качественнее, потому что оно тверже даже по качеству. Если взять огурцы и капусту, оно тверже. И даже есть такой привкус бочковой, не так, как в пластиковых. Драўляныя дошчачкі, лыжкі, лапаткі даўно сталі незаменнымі прыборамі ў прыгатаванні ежы. Бадай ніякая гаспадыня не адмовіцца ад іх. Яны не толькі экалагічна чыстыя, але і больш даўгавечныя. А дубовыя бочачкі пры належным доглядзе праслужаць не менш, чым за паўстагоддзя. Даже если пластиковую мы взяли, мы ее использовали и выбросили. Ты же ей не будешь постоянно пользоваться. А бочонком мы из года в год пользуемся.
Пакуль маці гаспадарыць на кухні, у дзіцячым куточку малодшая дачушка Насця рыхтуецца да заняткаў. Тут усё: і стул, і стол, лямпа і нават падстаўка для ручак зроблены бацькам. Насця прыгадала выставы, фэсты, кірмашы, на якія бацька браў яе з сабой. І зараз яна з нецярпялівасцю чакае новых вандровак. Сёння мы даведаемся, як робіцца бандарскі посуд, а менавіта катка для сала. Васіль Алексеевич, раскажыце, калі ласка, якія для гэтага нам патрэбны матэрыялы і прылады? Ну, па-першае, нам патрэбна калода і калода з дуба. Вот мы на гэтай калодзе будем паказваць, як это робіцца. Прылады, значит, па-першае, это трэба нам калун будет, чтобы расколоть. Дыяметр і колькасць клёпак будучай каткі вымяраюцца па калодзе. На дапамогу спяшаецца сын майстра. Яшчэ падлеткам Яўген наведваў заняткі ў бандарскай школе, дзе выкладаў бацька. Это тяжело, это нудно. В какой-то степени сидеть, чистить, там это долго, строгать это долго, а энергии много. Хочется что-то более активное, вот. Поэтому и с таким не с большим я желанием ходил. Но потом уже, так сказать, больше я вник во все это дело и понял, что здесь тоже нужна активность, нужна энергия какая-то, силы нужны. Для меня стало это интересно. С каждым разом все нужно больше развиваться. Ён шчыра ўдзячны бацьку за тое, што даў яму веды і навыкі. Цяпер Яўген працягвае сямейную справу і сам вучыць хлопцаў бандарству. З'яўляюцца новыя ідэі, разам з імі сучасныя і крэатыўныя вырабы. Есть, конечно, какие-то разногласия, но в целом как бы одно у нас видение к тому, чтобы все-таки учить людей к тому, что бочки – это живое что-то. Это не пластмасса, не железо, а это вот живое. Разам мужчыны расколваюць калоду. Драўніна павінна быць сухой, тады вырабы атрымліваюцца больш надзейнымі. Акрамя таго, сухое дрэва лепш апрацоўваецца. Вот такие клёпочки у нас получаются. Каб менш габляваць стругам, усё непатрэбнае адсякаецца сякерай. Усе клёпкі кропля ў кроплю падганяюцца пад шаблон. А вось для ўнутранага бока шаблон не патрэбны. Паўкруглым стругам надаецца форма. Такім чынам трэба апрацаваць 19 дошчачак. Прыйшла чарга стварэння абруча. У металічнай паласе дрылём свідруецца адтуліна. У яе ўстаўляецца заклёпка. Подкладываем для того, чтобы не клепалась клепочка, чтобы была красивая, ровненькая. Если на металле она расклепается, будет непригожая. Мы что же боремся за якость. «19 клёпак па чарзе ўстаўляюцца ў металічны абруч. Калі ўсё правільна разлічана, то нарыхтоўкі стануць быццам улітыя. Набіваецца сярэдні абруч, толькі потым ніжні. Для таго, каб клёпкі трымаліся, нам трэба на бочку адзягнуць абруч. Для гэтага патрэбен малаток і набойнік. Для донца паміж сабой склеваюцца маленькія дошчачкі. З атрыманага адшліфаванага шчыта выразаецца круг і счышчаецца, пакуль не стане вострым. Устаўляюць яго так. Крайні абруч аслабляюць, устаўляюць донца і зноў зацягваюць. Каб надаць вырабу прыгожы выгляд, ліквідаваць усе няроўнасці, паверхня старанна шліфуецца. Вось і ўсё, можна выкарыстоўваць.
Беларускія глыбінкі утоююць у сабе шмат цікавага. Знаёмства з унікальнымі помнікамі беларускага драўлянага дойлідства, пабудаванымі ў 17-18 стагоддзях і захаваўшыміся да нашых дзён амаль у першапачатковым выглядзе, мы пачынаем з вёскі Дзівін. Вёска Дзівін, што ў 33 кіламетрах ад Кобрына, вядомы ў нашым рэгіёне населены пункт. Першы ўспамін пра яго можна знайсці яшчэ ў 1466 годзе. У Дзівіне да нашых дзён захавалася царква Параскевы Пятніцы, пабудаваная намаганнямі святара Яна Антонія Ваяводскага. Па адных крыніцах у 1728, па другіх у 1740 годзе. У 1831 Полацкі сабор адмяніў царкоўную унію. Царква перадалася праваслаўным. Цікавая асаблівасць царквы ў незвычайным размяшчэнні алтара. Разам з усходам сонца прыходзіць святло і жыватворнае цяпло. Таму ў таінствах веруючыя атрымліваюць асвяшчэнне і духоўныя сілы ад алтару на ўсходзе. Тут жа алтар размешчаны насуперак праваслаўным традыцыям. Православные строят алтарем на восток, а здесь мы видим построено алтарем на северо-запад. Построено с одних источников так же, как католический костел была, а с других, как униатская церковь. В любом случае в ней продолжались богослужения. И к 19 столетию церковь уже сильно обветшала, и произошла в ней большая реконструкция. Были заменены некоторые части, в том балки, перекрытия. У гэты ж час, у другой палове 19 стагоддзя, асобна каля царквы была пабудавана драўляная званіца. Царква знакамітая яшчэ і тым, што паводле падання, пасля бою 3 верасня 1794 года храм наведаў вялікі рускі палкаводзец Александр Сувораў. Непадалёк ад Дзівіна быў знішчаны перадавы атрад паўстанцаў генерала Серакоўскага. Пасля бою ў невялікай драўлянай царкве Дзівіна Сувораў адстаяў падзячны малебен. У 3 кіламетрах ад вёскі Дзівін Александр Сувораў спыніўся са сваім атрадам на адпачынак і прылёг пад раскідзістым дубам. Ён і сёння стаіць тут, за маёй спіною. Побач з дубам на абеліску замацавана мемарыяльная дошка, якая нагадвае нам аб гэтым эпізодзе. У часы Першай сусветнай вайны 3 гады храм выкарыстоўваўся як казарма для салдат. У 1917 зноў аднавіліся царкоўныя багаслужэнні. Так працягвалася да 1962. Храм зачынілі, і каля 30 гадоў местнае сельпо выкарыстоўвала яго як склад для непрадуктовых тавараў. Частка царкоўных рэчаў і ікон былі разабраныя прыхаджанінамі. Іншыя перададзены ў храм Ражства Прачыстай Багародзіцы і ў суседнія вёскі. З цягам часу будынак састарэў, быў на мяжы развалу. Так і пакінулі ўлады храм на волю лёсаў. По воле Божией и по воле прихожан, жителей деревни, конечно же, под руководством архитектора Скобринского отдела культуры, храм был опять восстановлен, опять какие-то элементы были заменены на новые, укреплен. И с того момента, где-то в 1992-1993 году, ныне покойным архиепископом Константином храм был опять же заново освящен. И вот с того момента действует как самостоятельный приход, в котором проводятся службы по субботам, воскресеньям, праздничным дням. Святая пакутніца Параскева Пятніца жыла ў 3 стагоддзі ў Іканіі. Багатыя і набожныя бацькі святой асабліва пачыталі дзень пакут гасподніх – Пятніцу. Дачку, якая нарадзілася ў гэты дзень, назвалі Параскева, што ў перакладзе з грэчаскага і азначае «пятніца». Вёска Чэрск-Брэсцкага раёна можа ганарыцца старадаўнім драўляным унікальным помнікам у стылі барока. Дакладная дата ўзвядзення Свята-Мікалаеўскай царквы са званіцай невядомая, але лічыцца, што гэта мяжа 17-18 стагоддзяў. Як і большасць помнікаў той эпохі, царква мае непаўторную аб'ёмна-прасторавую кампазіцыю. У храме захаваліся рэшткі фондаў некалі багатай царкоўнай бібліятэкі. Этот святой храм, это святое место все-таки сохранилось, пережив то все время, тяжелое испытание. Благодаря, наверное, конечно же, только молитве, благодаря святому архистратигу Божию Михаилу. В то время, в тяжелое время, военное, послевоенное время, не закрывался храм.
никогда не прекращались богослужения в храме. Только, может, из-за этого вот так Господь спас, Господь сохранил и оставил для нас, для наших дней, чтобы мы хранили это святое место, этот храм для последующего поколения. Інтэр'ер упрыгожвае драўляная разная пазалочаная грабніца і творы іканапісу 17-18 стагоддзяў. На заднім баку храма іконы святых апосталаў і іконы 12 святаў. Справа раства святого прарока і хрысціцеля Іоанна. Злева успенне Богамацеры. Па ўспамінах старажылаў Чэрска, пакуль царквы не было, богаслужэнне вялося ў браме званіцы. Званы захаваліся ў першапачатковым выглядзе і па сённяшні дзень склікаюць веруючых да пачатку богаслужэння. В 2012 году была создана специальная комиссия, которая отсмотрела существующие деревянные храмы. Были определены 5 объектов, которые могут потенциально претендовать на включение в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Это 3 церкви так называемого безбашенного типа. Это Черздитова из Бироги, и церковь в деревне Дывин, и церковь в деревне Степанки Жабінковского района. Гэта царква ў вёсцы Збірагі, на першы погляд, звычайная. Не вылучаецца памерамі і раскошай архітэктурных формаў. Яе асаблівасць – узрост, больш за 4 стагоддзя. Упершыню царква святой Параскевы Сербскай узгадваецца ў 1610 годзе. Храм будаваўся як уніяцкі, быў пад юрысдыкцыяй праваслаўнай царквы. У 20-х гадах 20-го стагоддзя яго перадалі каталікам. Нават падчас войнаў і ў гады ваяўнічага атэізму яго не разбурылі, не парабавалі, не спалілі. Мы знаем, что кроме священного писания есть священное предание, да? То есть то, что люди друг другу передают из поколения в поколение. Поэтому и истории этого храма есть. Так как люди говорят, что иконы в иконостасе, которые находятся у нас в храме, они написаны более 400 лет назад. То есть 16 век, где-то предположительно. Вот эта икона Божьей Матери Скоропослушница и икона Божьей Матери Млекопитательница. Свято-Нікітінская царква ў вёсцы Здзітава Жабінкаўскага района – адзін з старажытных культавых аб'ектаў, якія ўцалелі і дайшлі ў сваім першапачатковым выглядзе да нашых часоў. Вось і гэтая царква можа пахваліцца багатай гісторыяй. Пабудавана яна была ў 1502 годзе. Справа ў тым, што помнікі ў Здзітаве і ў Збірагах яны адлюстроўваюць асаблівасці палескай архітэктуры готыка-рэнесанснай эпохі. І на тэрыторыі Беларусі гэта самыя старажытныя драўляныя помнікі. І яны з'яўляюцца вельмі арыгінальнымі і вельмі своеасаблівымі і нават у маштабах нацыянальнай культуры непаўторнымі. Кожны з драўляных помнікаў – гэта, я б сказаў, музей народнага мастацтва, а таксама сховішча мастацкіх твораў, якія ствараліся ад сярэднявечча і ўжо да новага часу. Спецыяльная камісія прапануе ўключыць у спіс ЮНЕСКО і Свята-Міхайлаўскую царкву, што ў вёсцы Сцяпанкі Жабінкаўскага района. Пабудаваны храм у 1780 годзе ў барочным стылі і адлюстроўвае ўплыў еўрапейскай культуры на мясцовых майстроў. Гэты храм своеасаблівы тым, што ў драўлянай канструкцыі увасоблены формы мураванай еўрапейскай архітэктуры. У прыватнасці царква ў Сцяпанках з'яўляецца драўлянай трохнефавай базілікай. Такіх у нас у Беларусі толькі 2. І гэтыя 2 базілікі існуюць на тэрыторыі Брэсцкай вобласці. Адна царква ў вёсцы Опаль Івановскага района і другая царква у Сцяпанках Жабінкаўскага района. Уключэнне храмаў у спіс сусветнай спадчыны паўплывае на іх далейшы лёс. Яны будуць пад больш сур'ёзнай аховай, як унікальныя помнікі драўлянай архітэктуры. І ацаніць культурныя збудаванні змогуць не толькі даследчыкі, але і турысты.